Корки на пераходах з краінамі еўразвязу. У чарзе падберасцем 70 аўтобусаў. Каб выехаць з Беларусі ў Польшчу, трэба чакаць на мяжы каля 12 гадзінаў. Пры гэтым цяжкасці ўзнікаюць на беларускім баку. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Вітаўт Ціўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Санкцыяў нібы і няма. У Менску адкрылі супермаркет з эксклюзивными заходнімі прадуктамі. Напрямую везутся какие-то товары из Европы. Вялікае завочнае судзілішча у Менску разглядаюць справу адразу 20 эмігрантаў і лічаць гэта законным. У Гитлера ж тоже было все законно. Законность не означает справедливость. Суд у ЗША прысяжныя прызналі былога прэзідэнта вінаватым паводле ўсіх пунктаў. Ці паўплывае гэта на ягоны ўдзел у выбарах? Мы не зрабілі нічога дрэннага. Я вельмі нявінны чалавек. Усё ў парадку. Я змагаюся за нашу Украіну. Фарэль, краб і труфелі. У Менску адкрылі прэміяльны супермаркет «7 пятніцаў XXL». Пакупнікам прапаноўваюць эксклюзіўныя прадукты. Што і па чым прадаюць у новай VIP-краме, а галоўнае, як туды трапляе рэдкі тавар з еўрапейскіх краінаў, высвятляла Кацярына Гардзеева. У маяку Менска открылась самая буйная крама сетки «7 пятніцаў». На 1000 квадратных метров гандлёвай плошчы месцятся паліцы з рэдкімі прадуктамі, пладамі лотоса, труфелямі, крафтавай выпечкай і прысмакамі сусветных брэндаў. Цены на некаторыя пазіцыі здзіўляюць. Напрыклад, стейк фарэлі ў VIP-краме каштуе 104 рублі за кілаграм. У сталічным гіпа на тую ж пазіцыю трэба выдаткаваць на чвэрць менш. Гурманы могуць пачаставацца камчацкім крабам за 100 рублёў ці спагеці з чарніламі кракаціцы за 20. Мы бачым XXL прэміяльным супермаркетам з эксклюзіўным вырабам прадуктаў і напояў, што парадуюць нават самага падрабавальнага пакупніка. Таму цяпер мы можам дакладна сказаць, што ў Менску з'явіўся новы пункт прыцягнення для тых, хто хоча парадаваць сябе адборнымі прадуктамі і рэдкімі напоямі. Такімі таварамі мы і запаўняем свае паліцы. Цены на хадавыя пазіцыі, крупы, макароны, кансервы, як у звычайных беларускіх крамах. Разынка супермаркету – асартымент. Ён складаецца з 8000 адзінак. Зазначаюць, што ў прадукты сюды прывезлі з краінаў СНД, Паўднёва-ўсходняй Азіі, а таксама з несаброўскіх беларускаму рэжыму, Злучаных Штатаў, Швейцарыі, Францыі, Італіі, Аўстрыі, Нямецчыны, Іспаніі ды Партугаліі. Падтрымліваць такую разнастайнасць у цяперашніх умовах складана. Напрямую везутся какие-то товары из Европы. Единственное, что, конечно, сейчас это очень сложно с точки зрения даже не то что запретов, а просто логистики, потому что мы знаем, что границы плохо работают, да, на них очереди, и, естественно, особенно скоропортящиеся товары, провозить просто становится невыгодно. Каб скараціць шлях імпарту, некаторыя айчынныя крамы вымушаныя купляць прадукты не ў вытворцы, а праз староннія кампаніі, якія ў адрозненні ад вытворцаў часта не суправаджаюць тавараў адпаведнымі сертыфікатамі. Так на беларускі рынок трапляюць еўрапейскія прадукты, перакупленыя са складаў Расіі і Казахстану. Если выхода нету, то уже, наверное, соглашаются и на такие схемы, чтобы все-таки на прилавке, по крайней мере, ограничено, в большей степени, скорее всего, это Минск, да, но товары, в том числе европейские, они все-таки были представлены, да, для белорусского потребителя. Пра тое, каб у сеткі 7 пятніцаў XXL быў вялікі асартымент, клапоціцца кампанія-ўласніца Юністор Груп. Паводле інфармацыі агентства «Спутник Беларусь», гэта афіляваны праект Еўрагандлю. Евроопт ко всей этой сети имеет непосредственное отношение семья Лукашенко. Все, что касается Беларуси денег, что приносит хотя бы небольшой доход, все должно проходить, скажем так, через структуры, которые аффилированы с режимом Лукашенко, с его детьми, в крайнем случае с Шеймом.
У 2003 годзе пракуратура абвінаваціла саўладальнікаў сеткі Владзіміра Васілька і Сергея Літвіна ў стварэнні транснацыянальнай злачыннай арганізацыі. Бізнесоўцы паспелі збегчы з краіны да затрымання і засталіся за мяжой, але іх бізнес у Беларусі працягнуў квітнець. Ситуация такая была в Мозере, когда там была сеть магазинов Нелли, владельцем которых был такой Чебанян. И ему просто сказали о том, что мы или забираем у тебя просто это все, либо ты отдаешь эту территорию, все свои магазины, все его магазины, вся его огромная сеть просто моментально отошла именно под магазин Европы. Васілько і Літвін працягваюць значыцца ў дакументах Евраторгу. Але хто насамрэч кіруе буйной сеткай, вызначыцца складана. Паводле слоў Владзіміра Жыгара, у тым, каб гандлёвых кропак маркі станавілася больш, зацікаўлена бліжэйшае кола Лукашэнкі ці асабіста сам дыктатар. Кацярына Гардзеева, Белсат. Савет міністраў ухваліў 2 міжнародныя праекты дапамогі для ядравай бяспекі. Адпаведная пастанова з'явілася на партале «Права BY». Аб'ём тэхнічнай дапамогі для Астравецкай АЭС не ўдакланяюць. Таксама ўрад не паведаміў, хто канкрэтна даў сродкі для гэтых праектаў. Адметна, што на сайце Міжнароднага агенцтва атамнай энергіі няма ніякай інфармацыі пра гэтую дапамогу Беларусі. Пасля грубай фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў і пачатку масавых рэпрэсіяў у 2020 годзе міжнародныя арганізацыі спынілі ўсю фінансавую і тэхнічную дапамогу нашай краіне. У сакавіку Савет міністраў пахваліўся, што атрымаў з-за мяжы сродкі для справаздачнасці ў галіне міграцыі, таксама не назваўшы донараў. 2 польскіх вайскоўцаў параненыя ў выніку нападу мігрантаў на мяжы з Беларуссю. Гэта ўжо другая падобная сітуацыя на гэтым тыдні. Эскалацыя на беларуска-польскай мяжы надоўга адцягне перспектыву адкрыцця пункту пропуску Баброўнікі, мяркуе публіцыст Белсату Михал Кацевич. В Польше постоянно практически за последний практически год уже идет избирательная кампания. А это просто замечательная способность для наших недрузей, чтобы давить и на общество, и на политическую среду польскую. Это эмоции, которые внутрь Польши из-за избирательных кампаний. И в такой ситуации белорусский режим совместно с Москвой пытается как-то мешать в внутренней польской политике. Это ясно. Потом ситуация такая, что в Польше началась на самом деле очень серьезная борьба с внутренней агентурой, можно сказать, и российской, и белорусской. Напряжение на границе – это ответ Лукашенко и Путина на эту ситуацию. Потом тоже это может быть связано с ситуацией вокруг Украины и с поддержкой Польши и в общем всего Запада для Украины. Чарговае спецыяльнае вядзенне гэтым разам адразу супраць 20 чалавек. Менскі абласны суд распачаў працэс супраць прадстаўнікоў офісу Святланы Ціханаўскай, даследнікаў, журналістаў і аналітыкаў. Паводле гэтак званых сілавікоў падсудныя ўваходзяць у так званае экстрэмісцкае фармаванне пад назвай аналітыкі Ціханаўскай. Таксама ў пятніцу распачаўся суд над галоўным дарадцам абранай прэзідэнткі Франкам Вячоркам. Учынілі завочнае судзілішча і вядомым блогерам ды артыстам, сярод якіх Андрэй Павук, Маргарыта Ляўчук ды іншыя. Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. 31 траўня ў Менскім абласным судзе завочна пачаўся разгляд крымінальнай справы так званых аналітыкаў Святланы Ціханаўскай. У спісе абвінавачаных сярод іншых аналітыкі і эксперты Алеся Руднік, Рыгор Астапеня, Ганна Любакова, палітолог Александр Лагвінец, аглядальнік Юрый Дракахруст, палітык Павел Усаў. Яны выступілі з супольнаю заявай, у якой адзначылі, што лічаць гэтую справу палітычна матываваным пераследам. Усе адвольна згрупаваныя асобы ў справе займаліся выключна прафесійнай дзейнасцю, якая не можа класіфікавацца ў адпаведнасці з прад'яўленымі абвінавачаннямі. Мы лічым гэтую справу працягам бесперапыннай атакі супраць беларускай незалежнай аналітычнай, экспертнай і журналісцкай супольнасці з боку беларускіх уладаў. А таксама звяртаем увагу на тое, што абвінавачваць экспертаў і журналістаў у спробах захопу ўлады і экстрэмізме – гэта абсурд. Фігурантаў вінавацяць паводле некалькіх артыкулаў. Змова з мэтай захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам.
удзел у экстрэмісцкім фармаванні і ўваходжанне ў склад такога фармавання з мэтамі здзяйснення злачынства экстрэмісцкай скіраванасці, спрыянне ў публічных закліках да захопу дзяржаўнай улады, здзяйсненне іншых дзеянняў на шкоду нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь, спрыянне ў наўмысных дзеяннях, скіраваных на распальванне сацыяльнай варожасці і разладу паводле прыкметы іншай сацыяльнай прыналежнасці, учыненых групай асобаў. Разглядае справу суддзя Уладзімір Арэшка. Згодна з матэрыяламі справы, усіх 20 чалавек абвінавачваюць у здзяйсненні злачынстваў экстрэмісцкага характару у сувязі з прэзідэнцкай кампаніяй у 2020 годзе, а таксама з дзеяннямі пасля выбараў. Фігурантам пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Ясна, што нічого супольнага з судом тут няма, такі абсурд. Цікава, што Лукашенко вырашыў зрабіць усе суды ў адзін дзень, такі дзень расправы помсты над усімі няўгоднымі. Одна справа по мне, але другая справа нашмат больш важная і знакавая. Гэта па беларускіх экспертах і аналітыках, якіх абвінавачваюць у тым, што яны не рабілі сваю працу насамрэч. Франка Вячорку таксама судзяць завочна. Справу разглядаюць у Менскім гарадскім судзе. Палітыку выставілі абвінавачанне паводле 9 крымінальных артыкулаў і пазоў на амаль 31 мільён рублёў. Што да мяне, то я прыцэньваўся, колькі мне могуць упісаць, можа быць 20 гадоў плюс-мінус, улічваючы там маштаб абвінавачванняў, там пераварот, здрада дзяржаве, арганізацыя там пратэстаў і беспарадкаў. Ну, а вось наконт аналітыкаў, это цікавы кейс, цікава, наколькі далёка яны пойдуць, і, безумоўна, это будзе мець міжнародны розгалас. Змяняем лакацыю і пераносімся за 350 кіламетраў ад сталіцы. У Берасцейскім абласным судзе праходзіць працэс у дачыненні опернай спявачкі Маргарыты Ляўчук, музыкаў і актывістаў Александра Чахоўскага, Іллі Салянкова і Уладзіміра Наважылава. У спісе фігуруюць і блогер Андрэй Павук, ды ягоная былая жонка Вольга. У Гитлера же тоже было все законно. Законность не означает справедливость. Я почитал такую умную мысль, думку в интернете. То, что яны такія суды арганізоўваюць, гэта ж ад бездапаможнасці. Трэба ж паказаць, што все адно мы вас не любім, все адно мы мацнейшыя, все адно мы перамагаем. У гэтай справе іх абвінавачваюць адразу паводле 14 артыкулаў крымінальнага кодексу, у тым ліку спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці ды знявазе Лукашэнкі. Усе фігуранты цяпер за мяжою. Разглядае справу Святлана Крамянёўская, а працэс адбываецца ў закрытым рэжыме. Вот я не разумею, быццам бы адкрытая ўлада, адкрыты там грамадства, а закрыта судзяць. Вот нешта ж все ж таки неёмкае ім. Хаваюцца, зло заўсёды хаваецца. Паводле лукашэнкаўскіх сілавікоў, спецыяльнае вядзенне фактычна ёсць першым крокам да нядаўна узаконеных у Беларусі завочных судоў над тымі, хто застаецца за мяжой. Як правіла, разгляд такіх справаў праводзіць вельмі хутка, а ўсе абвінавачаныя атрымоўваюць рэальныя тэрміны. Павел Аленікаў, Андрэй Сульжыц, Белсат. Роўна 4 гады, як арыштавалі Міколу Статкевіча. Цяпер палітык адбывае вырак 14 гадоў пазбаўлення волі ва ўмовах асаблівага рэжыму. Яго трымаюць у адзіночнай камеры памяшкання закрытага тыпу альбо ў штрафным ізалятары. Не дазваляюць званкоў. Палітвязня пазбавілі адзіных нагод перадачы і спаткання. Звестак пра Міколу Статкевіча няма ўжо 477 дзён. Мікалая Статкевіча затрымалі за 2 месяцы да прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Ён ехаў з Менскага раёну Лошыцца на Камароўку. Там меўся браць удзел у перадвыбарным пікеце. На вуліцы Маяковскага машыне палітыка перагарадзіў дарогу мікрааўтобус. Людзі ў цывільным вырвалі ключ запальвання, выцягнулі Мікалая Статкевіча і звезлі. У снежні 2021 палітыка асудзілі паводле так званай справы Ціханоўскага за нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў. Адміністрацыя глыбоцкай калоніі, дзе Мікалай Статкевіч адбывае пакаранне, неаднаразова накладала на яго дысцыплінарныя спагнанні і пагражае палітвязню новай крымінальнай справай за злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі. Гэта была цытата. Да іншых тэмаў. Каму не будуць прадаваць алкаголь, а хто атрымае большыя заробкі? У чэрвені беларусы сутыкнуцца са зменамі, што так ці інакш тычацца практычна кожнага. Сярод іншага гэта новыя цэны на жыллёва-камунальныя паслугі і цыгарэты. Пра летнія змены ў нашым аглядзе. З
З 1 чэрвеня ў Беларусі вырастуць жыллёва-камунальныя аплаты, ацяпленне і падагрэў вады падаражэюць амаль на 25%. Вырастуць і рахункі за электрычнасць, пры тым, што ўлады абяцалі танную электраэнергію пасля запуску атамнай станцыі. Этот проект рассчитывали на то, что электроэнергия будет продаваться на Запад, непосредственно в Литву, в Латвию, будут зарабатываться с этого деньги, будет строиться инфраструктура, благодаря которой эта электроэнергия будет доступна для домашних хозяйств, чего сейчас не произошло. Ахвочым паліць з чэрвеня давядзецца выдаткоўваць яшчэ больш. Падаражаюць 6 марак цыгарэтаў, у асноўным на 10-15 копеек, а 2 найменні з прэміум сегменту вырастуць у цане больш чым на 1,5 рубля. З 1 чэрвеня павялічыцца дапамога на пахаванне. Сума наблізіцца да 2200 рублёў. Выплата на пахаванне расце 3-й месяц запар. Яе велічыня карэлюе з сярэднім заробкам па краіне. У Кастрычніцкім раёне Менску з 1 чэрвеня распачнуць эксперымент у барацьбе з алкагалізмам. Асобам на падпітку забароняць прадаваць спіртныя напоі. Міліцыі даводзіцца звярнуцца да такіх абмежавальных захадаў, бо большасць злачынстваў учыняюць у стане алкагольнага ап'янення і ніякая прафілактыка не дае належнага выніку. Таких мер увогуле в Беларусі не хапае, але, канешне, я б сказала, што калі ўсё ж таки ёсць мэта з гэтай праблемай эту праблему вырашыць, то, канешне, аднаго такога захаду недастаткова і патрэбны іншыя таксама дадатковыя меры для таго, каб людзі ўжывалі менш алкаголю. З 1 ліпеня ў краіне пачынае працаваць новы механізм выплаты пенсіі і фінансавай дапамогі для жыхароў сталіцы, гарадоў абласнога падпарадкавання і райцэнтраў. Калі раней пенсіянеры атрымлівалі пенсіі і дапамогі на пошце, цяпер да 10 чэрвеня ім варта паспець адкрыць рахунак у адным з 8 банкаў краіны на выбар і падаць заяву, каб выплаты пералічвалі туды. Атрымаць грошы беларусы змогуць або гатоўкаю ў касе, або зняць з банкаўскай карткі. З 1 чэрвеня павысяць аклады, але гэта тычыцца дзяржаўных канцэрнаў. Павысяць тарыфныя каэфіцыенты для заробкаў кіраўнікоў канцэрнаў і іх намеснікаў. У задачы кіраўніцтва такіх аб'яднанняў уваходзіць зараз у тым ліку і ва ўмовах санкцый знаходзіць пошук абыходных шляхоў для прадукцыі сваіх прадпрыемстваў. А такая праца, відавочна, павінна добра ўзнагароджвацца рэжымам. Маладыя спецыялісты ў чэрвені змогуць атрымаць значна большую пазыку ў банку на льготных умовах для куплі жытла. Ільготныя крэдыты вырастуць з 5500 рублёў да 12500 рублёў. Не варта цешыць сябе ілюзіяй, што дадзеныя крэдыты – гэта форма сацыяльнай падтрымкі. Проста баючыся незадаволенасці з боку грамадства праз павелічэнне тэрмінаў размеркавання, рэжым спрабуе такім больш хітрым спосабам падоўжыць фактычную прымацаванасць маладых спецыялістаў да сваіх нізкааплатных працоўных месцаў. У беларусаў засталося некалькі дзён, каб заплаціць падаходны падатак за даходы, атрыманыя летась. Гэта тычыцца фізычных асобаў, якія падавалі падатковую дэкларацыю за мінулы год. Аплату трэба зрабіць да 3 чэрвеня ўключна. За парушэнне гэтага тэрміну пагражае штраф. Сёння сусветны дзень без тытуню. Яго заснавала ў 1988 годзе Сусветная арганізацыя здароўя, каб нагадаць пра вялікую шкоднасць нікаціну для чалавецтва. Смерць кожнага 10-га дарослага жыхара планеты звязаная з паленнем тытуню. Апошнімі гадамі да курцоў далучаецца ўсё больш дзяцей на хвалі рэкламы электронных прыладаў ды іх экзатычных водараў. Изделия из нагреваемого табака или электронные сигареты часто рекламируются табачной промышленностью как продукты с так называемым пониженным риском или более чистой альтернативой. Однако безвредной табачной продукции не существует, потому что табак опасен для здоровья в любой форме. Изменение формы потребления не снижает риск возникновения различных заболеваний.
Органы мишени могут меняться в зависимости от способа потребления, но риск возникновения онкологической патологии, он все равно не уменьшается. У Беларусі ў 2021 годзе правялі глобальнае даследаванне ўжывання тытуню сярод моладзі. 14% хлопчыкаў і 13% дзяўчатак ва ўзросце ад 13 до 15 гадоў прызналіся, што ўжывалі электронныя цыгарэты прынамсі адзін раз у апошні месяц. Пры гэтым палова з іх ужывае вейпы штодня. Беларусь яшчэ 20 гадоў таму падпісала з Сусветнай арганізацыяй здароўя рамачную канвенцыю аб барацьбе з тытунём. Міжнародная арганізацыя рэкамендуе забараніць рэкламу электронных сродкаў палення і водараў для іх, бо менавіта духмяныя рэчывы прывабліваюць дзяцей і моладзь да электронных цыгарэтаў. Да падзеяў у замежжы. У ЗША набліжаецца да кульмінацыі судовы працэс, які ўжо назвалі гістарычным. Прысяжныя ў судзе Нью-Йорку вынеслі вердыкт экс-гаспадару Белага дому і кандыдату на сёлетніх прэзідэнцкіх выбарах Дональду Трампу. Якое рашэнне яны прынялі і што можа чакаць палітыка далей, ведае Ірына Юр'ева. Вінаваты паводле ўсіх 34 пунктаў. Гэткі вердыкт аднагалосна вынеслі 12 прысяжных у крымінальнай справе супраць Дональда Трампа. Трамп стаўся першым былым амерыканскім прэзідэнтам, якога прызналі вінаватым у крымінальным злачынстве. А менавіта ў фальсіфікацыі дакументаў, што дазволіла схаваць выплату грошай порнаакторцы Стормі Дэніелс. Адвакат Трампа перадаў ёй $130 000 за маўчанне пра сексуальную сувязь з палітыкам яшчэ падчас прэзідэнцкай кампаніі 2016 года. Дональд Трамп не прызнаў віны ні паводле аднаго з 34 пунктаў. Пасля абвяшчэння вердыкту прысяжных у каментары журналістам ён назваў гэты працэс сфальсіфікаваным, а суддзю карумпаваным. Сябе ж палітык ужо лічыць палітычным вязнем. Мы не зрабілі нічога дрэннага. Я вельмі нявінны чалавек. Усё ў парадку. Я змагаюся за нашу краіну. Я змагаюся за нашу канстытуцыю. Цяпер уся наша краіна сфальсіфікаваная. Гэта было зроблена адміністрацыяй Байдена, каб пакрыўдзіць палітычнага суперніка або нашкодзіць яму. І я лічу, што гэта проста ганьба. Мы будзем працягваць змагацца. Мы будзем змагацца да канца, і мы пераможам. У адміністрацыі прэзідэнта Джо Байдена пасля рашэння прысяжных заявілі, што, цытата, «паважаюць вяршэнства закону». Сам жа галоўны апанент Трампа на будучых выбарах адрэагаваў на ягоны абвінаваўчы вердыкт публікацыяй у сваім акаунце ў сацыяльнай сетцы X. Ёсць толькі адзін спосаб не дапусціць Дональда Трампа ў авальны кабінет ля выбарчай скрыні. Ахвяруйце на нашу кампанію сёння. Нужно отметить, что у обоих кандидатов рейтинг не очень высокий, не очень хороший. Ну и поэтому вот борьба в действительности будет идти за каждый голос, за там десятки голосов. Патэнцыйны электарат таксама адрэагаваў на вердыкт прысяжных у справе Трампа. Каля будынку суда ў Нью-Йорку, дзе праходзіў працэс, сабраліся дзясяткі прыхільнікаў і праціўнікаў былога прэзідэнта ЗША. Я ведаю, што ён вінаваты, я змірылася з гэтым. Я не чакаю, што Трампа пасадзіць у турму, бо ён заможны белы чалавек у Амерыцы. Але хлусня ёсць хлуснёй, вырак ёсць выракам. Калі у вас ёсць грошы, калі ў вас дастаткова ўлады і калі ў вас дастаткова людзей за плячыма, вы можаце рабіць усё, што захочаце. І я плакала, бо, магчыма, гэта не так. Вядома, ён падасць апеляцыю. Вядома, гэта яшчэ не канец. Мы мусім святкаваць, пакуль можам. Тое, што тут адбылося, гэта ганьба. Я карэнны жыхар Нью-Йорку. Мы падтрымліваем Трампа. Я не галасаваў за яго першым разам, але мы зробім гэта цяпер. Нават калі Трамп сядзе ў турму, выйдзе з яе, выйдзе пад заклад ці неяк яшчэ, мы ўсё роўна будзем галасаваць за Трампа. Як маё меркаванне зменіць тое, што ў яго проста непрыемнасці. Вырак Дональду Трампу агучаць 11 ліпеня. Максімальны тэрмін зняволення паводле кожнага з 34 пунктаў абвінавачання 4 гады. І тэарэтычна, як найменей столькі гадоў Трамп можа правесці за кратамі. Як найболей яму пагражае 136 гадоў турмы. Я думаю, што суддзі давядзецца нялёгка, каб збалансаваць справядлівае рашэнне з улікам сур'ёзнасці гэтага злачынства. Я думаю, што мы ўбачым пэўны тэрмін пазбаўлення волі, але я думаю, што ён будзе вельмі абмежаваны. Пазбаўленне волі будзе хутчэй сімвалічным, чым карным. Але я буду здзіўлены, калі гэта будзе умоўны тэрмін.
Аднак нават калі суд пакарае Дональда Трампа пазбаўленнем волі, гэта не перашкодзіць яму балатавацца на выбарах. Больш за тое, у выпадку перамогі фармальна ён зможа кіраваць краіною з-за кратаў. В американском законодательстве нет ничего, что связано с уголовным обвинением для кандидатов в президенты. Да, Трамп сейчас, например, не может покупать оружие, он не может голосовать сам за себя, он не может получить доступ к секретным данным. Вот эти ограничения есть. Но, тем не менее, никаких ограничений в том, чтобы стать президентом США, у него нет. Выборы прэзідэнта США пройдуць 5 лістапада. Яны будуць 60-тымі ў гісторыі краіны. Ірына Юрыва, Белсат. Прынамсі, 6 загінулых і 26 пацярпелых у Харкаве. У ноч на 31 траўня расійскія войскі нанеслі ракетны ўдар па жылых будынках другога паводле памераў гораду Украіны. Некаторыя людзі дасюль застаюцца пад заваламі. Крытычная сітуацыя ў Харкаўскай вобласці прымусіла шэраг краінаў захаду дазволіць ЗСУ наносіць удары сваёй зброяй па тэрыторыі Расіі. Сёння пэўныя абмежаванні на такія ўдары былі знятыя ЗША. Падрабязней Руслан Ігнатовіч. Харкаў. Гэтага мужчыну сталага веку завуць Вячаслаў Уласенка. У роспачы ён спрабуе знайсці сваю жонку Святлану. Вячаслава трымаюць ратаўнікі і вайскоўцы, бо ён хоча прарвацца да сваёй разбуранай кватэры. Але там небяспечна. Толькі што ў ягоны дом прилетела расійская ракета. У него дочка и жена под завалами. Он был на работе, он был на сутках. Ему позвонили, когда уже был прилет, и он приехал и это увидел. Я просто в шоке. У ноч на 31 траўня расейцы ударылі па Харкаве 5 кіраванымі ракетамі С-300, С-400. Вядома аб прынамсі 6 загінулых і 26 параненых. З іх 2 дзяцей. Уначы людзі адпачывалі пасля працоўнага дня. Расейцы ударылі цынічна па жылым будынку. Ніводнага вайскоўца тут не было, ніводнага вайсковага аб'екту тут не было. Такі тэрарызм, які ажыццяўляюць расейцы супраць Харкава, гэта жахліва. Дасюль у горадзе трывае пошукавая аперацыя. Пад заваламі могуць быць яшчэ людзі. Обыкновенный террор, который имеет своей целью просто поднять какую-то там волну неудовольствия местных жителей властями, например, того, что почему не идут на соглашение о перемирии. Менавіта такі тэрор у Харкаве і адкрыццё Расіі другога фронту ў Харкаўскай вобласці прымусілі шэраг саюзнікаў Украіны дазволіць ЗСУ наносіць удары заходняй зброяй па тэрыторыі Расіі. На шчасце, ўсё больш і больш краінаў ідуць гэтым шляхам. І я вельмі спадзяюся, што ЗША, Нямецчына і ўсе астатнія здымуць абмежаванні для Украіны. Калі мы не здолеем надаць такога роду вайсковага падтрымання так хутка, як просіць Украіна, нам давядзецца з гэтым справіцца. Але гэтыя абмежаванні насамрэч не ёсць законнымі абмежаваннямі. Мы маем даць Украіне свабоду абараніць сябе. На дзень 30 траўня дакладна вядома пра 6 краінаў, якія дазволілі ЗСУ ўжываць заходнюю зброю для ўдараў па тэрыторыі Расіі. Гэта Вялікая Брытанія, Польша, Швецыя, Фінляндыя, Данія і Канада. Гэта выразны сігнал шведскага ўраду, што да часу, пакуль рэчы, якія перадаюцца ўдар Украіне, выкарыстоўваюцца ў межах міжнароднага гуманітарнага права. Украінцы, вядома, маюць быць вольныя і выкарыстоўваць гэта, каб абараніць сябе. Яны зазналі незаконны напад з боку Расіі, якая ёсць агрэсіўным бокам. Калі на вас напалі, вы маеце права абараніць сябе. Сёння да гэтых 6 краінаў далучыліся і ЗША. Пра абмежаваны дазвол біць амерыканскай зброі па тэрыторыі Расіі заявілі прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі і дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў Энтані Блінкен. ЗСУ маюць дазвол наносіць удары па памежных з Харкаўскую вобласцю рэгіёнах Расіі. У Маскве назвалі гэта эскалацыяй і папярэдзілі захад праз Дмітрия Медведева ядравым адказам. Вспомните, да, Китай в свое время сделал 900 предупреждений, последних предупреждений Тайваня насчет эскалации и так далее. Вот мир потихонечку, западный мир украинских друзей и союзников привыкает к тому, что
А красных линий Кремля, по сути, не существует, или они очень такие flexible, то есть они очень такие гибкие. На фоне гэтых дазволаў прыйшоў час задумацца і Александру Лукашэнку. Міністр замежных справаў Літвы Габрыелюс Ландсбергіс заявіў, што ЗСУ маюць права наносіць удары па расійскіх вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Беларусі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Каманды робатаў-спартоўцаў змагаюцца на мініяцюрным футбольным полі, а робаты-гуманоіды падтрымліваюць няхітрую размову. Высокатэхналагічныя пратэзы, біянічныя коткі ды сабакі, а таксама шмат іншых цікавінак сабралі на саміт штучнага інтэлекту ў Жэневе. Новы сусветны тренд – карыстацца найноўшымі тэхналогіямі, каб паляпшаць жыццё людзей і забаўляцца. Як вас клічуть? Я Кэпча. Прыемна пазнаёміцца, Кэпча. Мне таксама прыемна. Я не чалавек, таму мне не трэба быць ветлівым, як яны. Ты збіраешся захапіць планету? Я не хачу захопліваць свет. Я проста тут, каб павесяліцца, рассмяшыць ці пакрыўдзіць вас. Гэта вельмі міла з вашага боку. А што яшчэ вы любіце рабіць? Мне падабаецца смяяцца з людзей і абражаць іх.